Чым у жыцці Брэскай вобласці азначыліся апошнія 7 дзён? Гэта галоўнае за тыдзень. У студыі Владзіслаў Бондар. Добрый вечар. Новы цэх лесапілення на гэтым тыдні урачыста адкрылі ў Баранавіцкім лясгасе. Тут будзе перапрацоўвацца каля 3000 кубаметраў круглага лесу. 90% прадукцыі мяркуюць пастаўляць на экспорт. На урачыстым адкрыцці новага сучаснага участка па перапрацоўцы драўніны пабывалі нашы карэспандэнты. Менш чым за паўгады на пустуючай вытворчай пляцоўцы каля вёскі Лесіна Баранавіцкага раёна быў пабудаваны новы участак па перапрацоўцы драўніны з сучасным латвійскім абсталяваннем. На гэтыя мэты Баранавіцкі лясгас накіраваў больш за 2 мільёны рублёў уласных сродкаў. Вынік стварэння сучаснай перспектыўнай вытворчасці, якая дазволіць эфектыўна выкарыстоўваць сыравіну і рэсурсы, якія мае лясгас. Здесь будем производить обрезные пиломатериалы в объеме приблизительно от 700 до 1000 кубов в месяц. Перерабатываться будет в районе 2500–3000 кубов круглого леса. 90% будет стараться так, чтобы были экспортированы, на экспорт шла пилопродукция. Будет безотходное производство, так как получается на входе здесь идет кругляк, выходит доска, щепа, опилки. Опилки на сегодняшний день востребованы, так как пооткрывались пилетные производства, будем продавать соседям, а в проекте открывать свой пилетный цех. Ва ўрачыстым адкрыцці аб'екта ўзялі ўдзел першы намеснік міністра лясной гаспадаркі Беларусі Валянцін Шатраўка і генеральны дырэктар Брэскага дзяржаўнага вытворчага лесагаспадарчага объединения Алексей Прокопов. В последнее время, да, мы очень активно модернизируем не только лесопиление, но и лесозаготовку, обновляем технику также для проведения рубок ухода, для ухода за лесными культурами. Часть продукции, которая здесь производится, она будет поставляться на экспорт. И как раз-таки для того, чтобы выдержать те параметры, которые необходимы для продукции, которые требуются на зарубежных рынках, как раз-таки тоже идет процесс модернизации и ставится более современное оборудование. Этим объектом мы фактически заканчиваем модернизацию в области лесопиления. Мы уже, наверное, за последнее время построили 7 таких цехов. Но для Баранавского лесхоза это только маленький такой этап. Вообще мы планируем на базе на этой создать пилетное производство, сушильное хозяйство, начать перерабатывать, строгать, выпускать паганажные изделия. На новым участку по перапрацоўцы драўніны ў Баранавіцкім раёне будзе працаваць у 2 змены каля 25 чалавек. Большасць працэсаў тут аўтаматызавана, што робіць такую працу больш бяспечнай для работнікаў. Дарэчы, гэта ўжо другі цэх лесапілення ў Баранавіцкім лясгасе. Першы знаходзіцца ў Івацевіцкім раёне. Але калі на новым участку плануецца перапрацоўваць до 90 кубоў леса за змену, то для параўнання на старым абсталяванні для гэтага спатрэбілася б 3 дні. Алена Ракусь, Людмила Салдзіна, Миколай Руцкі, телерадиокомпания «Брест». Тэму дрэваапрацоўкі ў цэлым лесагаспадарчай галіны Брэскай вобласці ў дзень работнікаў лесу абмяркуем з госцем студыі, генеральным дырэктарам Брэскага дзяржаўнага вытворчага лесагаспадарчага объединения Прокоповым Алексеем Ивановичем. Алексей Иванович, здравствуйте. Добрый день. Алексей Иванович, когда мы говорим о деревообработке в Брестской области, хочется понимать, какие конкретно древесные изделия мы получаем на исходе, какой объем и куда сбываем. Первое, что мы заготавливаем пиловочное бревно, техническое сырье для целлюлозно-бумажной промышленности. Готовим дрова. И готовим, дальше в процессе переработки получаем в основном пиломатериалы, столярные изделия. И уже получаем безотходное производство, то есть уже получаем пилеты и дорабатываем все, что у нас не вовлечено в хозяйственный оборот. И отсюда получаем прибыль. Как раз таки к семье пилет мы еще вернемся отдельно. А если говорить об объемах, сколько примерно в год выпускается? Да? Если говорить о том, что по объемам, то пиломатериалу у нас выпускается ежемесячно 16 где-то тысяч. Из них часть какая-то отправляется на экспорт. Остальное реализуется на внутреннем рынке. Если по лесозаготовкам, то 1,5 миллиона кубометров готовится ежегодно силами Брестского лесохозяйственного объединения. Если говорить об экспорте, какой процент уходит древесины нашей за границу и кто наши основные партнеры в области В деревообработки? целом доля экспорта выручки
в области 35%. Это, считаю, что сегодня довольно-таки она уже высокая, но пока что есть куда ее увеличивать. И эту долю экспорт мы в основном составляющая его это деревообработка. То есть уже с большей добавленной стоимостью. Мы фактически завершили модернизацию цехов сегодня. Дальше мы углубливаем долю переработки, то есть увеличиваем выпуск сухих изделий, строганных изделий и дорабатываем дальше. Хукол хозяйственное выпускаем. Основные рынки сбыта – это Прибалтика, Германия, Польша, другие страны Евросоюза. Ваша отрасль сегодня решает и вопрос переходов на местные виды топлива с помощью вот этих самых пеллет. Относительно недавно в Пружанах был введен пеллетный завод. Он у нас пока единственный в Брестской области. Вот хочется узнать, будут ли появляться новые и насколько сегодня вообще это получается для нас? Да, в Пружанах введен первый в лесном хозяйстве Брестской области пеллетный завод. Мощностью 3 тонны в час. Ожидаем от его выручку более $2 миллионов в год. Потом, что он нам дал, этот завод? Во-первых, мы вовлекаем в оборот ту продукцию, которая сегодня... Нет высокой рентабельности этой продукции, то есть дрова и техническое сырье, которое сегодня в избытке у нас есть в процессе рубок ухода. И мы все это должны навести в лесу порядок, поднять это все, что лежит под ногами, то, что в будущем станет превратиться в дрова. И за счет этих пеллетных заводов мы в эту всю продукцию вовлекаем в хозяйственный оборот и получаем валюту. Фактически 95% этой продукции идет на экспорт. И сегодня есть контракты у нас, поэтому они рентабельны для нас, для производства пеллетных заводов. Мы уже вышли на проектную мощность по Пружанскому, в частности, заводу, и двигаемся дальше. В ближайшее время какие будут еще появляться? В ближайшее время, это уже в программе у нас включен Ганцевичи. Сегодня проект разрабатывается, проект на выходе, и сделана предоплата за оборудование. Кобринский лесхоз будет в следующем году введен проект. Ну и перспектива Барановичский лесхоз, там тоже большая лесосырьевая база, поэтому там будем ставить пеллетные заводы. Если говорить о объемах, о площади лесов в Брестской области, это примерно 36% на сегодняшний день от всей площади региона. Я посмотрел цифры за 2013 год, 35%. В принципе, существенно не отличаются. Но получается, что за 7 лет, собственно, деревообработка развивается, да, потребностей больше, а леса, скажем так, не убывают. Получается, что и работы над восстановлением леса ведутся. Конечно. Ежегодно мы фактически, в этом году лесовосстановление у нас проведено на площади более 5000 гектар. И прошлый год у нас такая же почти цифра. Последние годы повлияло очень короедное усыхание на площади вырубки и на площади лесовосстановления. То есть фактически мы то, что вырубаем в год, то мы и возобновляем. Высаживаем там леса на этих лесосеках. Поэтому у нас нет опасности в том, что у нас когда-то будет лесодефицит. То есть то, что природа нам и старшие поколения передали, то мы сохраним и приумножим. Ну и, коль мы уже затронули про природу, она иногда бывает, скажем так, несправедлива в отношении к лесам Брестской области. Это было и в сезон и весенний, и летний, сухая, жаркая погода, и как факт природные пожары. Вот сколько от этих природных пожаров пострадало в Брестской области? Существенные ли потери и как восстанавливались после этого? Ну, конечно, для Брестской области лесные пожары – это такая большая проблема. Они были в прошлом году. Они были в этом году. Весна в этом году была такая бурная и ранняя. И с каждым годом пожары начинают возникать чуть раньше и раньше. Фактически в этом году у нас произошло 350
случаев лесных пожаров на площади 2,3 тысячи гектар и 350 гектар. Поэтому мы их потеряли в плане того, что там пришлось провести сплошные санитарные рубки с объемом древесины 60 тысяч кубометров. И уже на сегодняшний день лесосеки готовы, к примеру, чтобы на них делается подготовка почвы, она делается осенью, чтобы весной они были возобновлены. Поэтому древесину потерять мы не потеряли. Ну, могли бы, конечно, немножко вырастить ее до большой, чтобы она была более спелая древесина, набрала свои еще качественные параметры. Ну, пожары есть пожары, поэтому ликвидируем пожары и восстанавливаем леса на этих площадях. Мы же понимаем, что для того, чтобы восстановить лес, это десятилетия. И как прорабатывается план вот этот вот, где срубать, где засаживать новый лес? Раз в 10 лет проводится лесоустройство каждого лесхоза. И подводятся итоги за десятилетия. И намечается расчетная лесосека на 10 лет. И она ежегодно планируется объем вырубки по сплошным рубкам, по рубкам главного пользования, так называемым, которые рубятся в возрасте 100 лет, 80 лет, во второй группе, первой группе 100 лет. И планируется объем промежуточного пользования на этапе выращивания леса. Алексей Иванович, к приятному. Сегодня в Беларуси отмечается День работников леса. Расскажите, сколько людей вообще в Брестской области трудится на сохранение и на приумножение наших белорусских лесов? И что бы хотели пожелать им в этот день? В Брестской области трудится почти 5000 человек. Если точно, это цифра 4950 человек трудятся в Брестском объединении по всему. Поэтому приятно, что в эти дни мы традиционно отмечаем праздник. Что хочу пожелать? Хочу поздравить всех ветеранов отрасли, коллег с этим замечательным праздником, который мы сегодня отмечаем. Пожелать всем крепкого здоровья, счастья, удачи, благополучия, мирного неба над головой и всего самого наилучшего. Алексей Иванович, мы тогда присоединяемся к поздравлениям. И хочется пожелать, чтобы в лесах Брестской области и пожары, и браконьеры обходили стороной. Спасибо, что нашли время для нашей программы. А я нагадаю, об работе лесагаспадарчай галіны Брэсцкай вобласці мы размаўлялі з генеральным дырэктарам Брэсцкага дзяржаўнага вытворчага лесагаспадарчага аб'яднання Пракопавым Алексеем Ивановичем. Далей працягнем. Жабінкаўскі цукровы завод ужо гатовы да новага сезону перапрацоўкі цукровых буракоў. Тэрмін тэхналагічнай спеласці гэтай культуры прыпадае на 25-27 верасня. Да працы прыступяць каля 850 супрацоўнікаў прадпрыемства. Частка з іх – дадатковая часовая сіла. У актыве Жабінкаўскага цукровага завода парадка 850 тысяч тонн цукровых буракоў у палях, прыбіраць якія плануецца ў 20-х чыслах верасня. Перапрацоўка не прымусіць сябе чакаць. Рэкорд мінулага сезона – вытворчасць 1300-1400 тонн цукру ў суткі. Пакаванне ў тару розных ёмістасцяў дасягала да 1000 тонн. Астатняя маса ўкладалася на склады бястарнага захоўвання. Такі тэмп працы і дазваляе мець вынікі, упэўнены кіраўнік прадпрыемства. Характэрна, нават эпідсітуацыя не ўнесла карэктыву ў планы завода. Мы не заметили ни снижения производительности на заводе по отгрузкам сахара, ни снижения каких-то качеств оказываемых услуг. Да, конечно, были случаи заболевания, но, к счастью, все случаи заболевания закончились у нас выздоровлением, поэтому работа не останавливалась. На заводзе ўпэўнены, знешнія фактары не перашкаджаюць стабільнай працы і ў гэтым сезоне. Да яго на прадпрыемстве ажыццявілі бягучы рамонт пунктаў па прыёме буракоў, абнавілі аддзяленні завода. Буракамоечныя, буракарэзкі, жомагрануляцыі, сушкі жома і іншыя. Увялі эксплуатацыю аддзялення сушкі цукру еўрапейскага ўзору. Абноўлена і ўкаранёна помпавае і аспірацыйнае, а таксама абсталяванне пажаратушэння. Доля Жабінкаўскага цукровага завода ў агульным аб'ёме вытворчасці цукру краіны сёння складае ў сярэднім каля 22%. У Брэсцкай вобласці амаль завершана падрыхтоўка да ацяпляльнага сезону. Усе 599 кацельняў атрымалі пашпарты гатоўнасці.
Між тым у рэгіёне сёлета праходзіць мадэрнізацыя 3 кацельняў. Адна з іх у аграгарадку Рэчыца, што ў Столінскім раёне. На якім этапе знаходзяцца аднаўленні і дзе яшчэ адбываюцца змены? У наступным матэрыяле. Перавесці на мясцовы від паліва. Будаўніцтва сучаснай высокатэхналагічнай кацельні агульнай магутнасцю 6 мегаватт у гарадскім пасёлку Рэчыца пачалося сёлета ў красавіку. Яна размясцілася на тэрыторыі ўжо існуючай, якая з 2013 года працуе на газе. Кошт праекта $3 300 000. Крэдыт выдаткаваў Міжнародны банк рэканструкцыі і развіцця. Главная цель – это прежде всего энергетическая безопасность, которая решается нашим предприятием со строительством этой котельной. Также дополнительно мы позволяем снизить затраты на производство конечного продукта, это тепловой энергии. Себестоимость будет значительно снижена, чем при производстве на газу. И, конечно же, доля МВТ, которая будет, скажем, увеличена в целом на этом теплоисточнике, она будет достигать 54%. Это существенно. Завяршыць будаўніцтва тут плануецца до конца верасня. Кацельня закрые патрэбы мясцовага жылога фонду, 2 школ, 3 дзіцячых садкоў і амбулаторыі. У планах выкарыстоўваць газы толькі ў якасці рэзервовай крыніцы цяпла на выпадак рэзкага і моцнага пахаладання. У Столінскім раёне мадэрнізуецца яшчэ адна кацельня у Давідгарадку, таксама ў аграгарадку Дзівін Кобрынскага раёна. А вось у Брэсце на самай буйной кацельні, што на вуліцы Паплаўскага, завяршаюць капітальны рамонт котла. Таксама замянілі сеткавы насос і не толькі. Данная котельная интересна тем, что здесь размещено электрогенерирующее оборудование мощностью 2 мегаватта. То есть помимо того, что данная котельня вырабатывает тепловую энергию, она также вырабатывает электроэнергию, конкретно для нужд данного объекта и также для продажи в энергосистему. Змены закранулі кацельню ў Каціным бару. Тут пабудавалі склад для захавання перапрацоўкі дранкі. Агульны аб'ём каля 3000 метраў кубічных. У планах на бліжэйшыя 5 гадоў рэканструкцыя 10 кацельняў в обласці. У якасці крыніц фінансавання сродкі займаў Міжнароднага банка рэканструкцыі і развіцця – $25 мільёнаў. У Беларусі пачаліся сумесныя з Расіяй вучэнні славянскае братэрства. Сёлета іх прымае палігон Брэсцкі 38-й дэсантна-штурмавой брыгады. Узаемадзеянню вучацца звыш 1500 вайскоўцаў. За ходам першага этапу назірала наш корэспандэнт Яўгенія Мароз. Задача форсировать раку Мухавец спачатку паасобку, пасля ў зладжанай калоніі. Сплаў ажыццяўляе звыш 40 адзінак тэхнікі, бронетранспарцёры і баявыя машины пяхоты. Преодолевали водную преграду. Задача была поставлена форсировать реку на БМД-4М. Задачу выполнили на отлично. Форсирование ракі толькі адзін з этапаў. Десантаванне асабістага составу і тэхнікі, стральба дзённая і ў начны час, выкарыстанне авіацыі. Программа вучэнняў насычаная. Мы хотим, чтобы все вопросы они были взаимоувязаны и позволяли применять именно подразделение так, как оно сейчас необходимо в современных условиях. Сам замысел учения носит сугубо контртеррористическую направленность. И сейчас это особо актуально. Задача справилась, все действия были произведены совместно с белорусской стороной. Очень приятно отметить оказание помощи, совместной работы, дружные отношения, приятно работать. Другі актыўны этап вучэнняў распачнецца 21 верасня. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Сёння сваё прафесійнае свята адзначаюць вартавыя эканамічных інтарэсаў краіны. У Беларусі дзень мытніка. Як адзначылі свята брэсцкія мытнікі, раскажа Софія Бережная. Личный состав сотрудников Брестской таможни для проведения присяги построен. Заместитель начальника таможни Вермеюк. Вольно! Урачысты і хвалюючы рытуал вымаўлення запаветнай клятвы на вернасць прафесійнаму абавязку і беларускаму народу. Напярэдадні прафесійнага свята 32 маладыя спецыялісты, якія папоўнілі шэрагі брэсцкай мытні, прынялі прысягу. Наперадзе авалоданне прафесіяй. Ім ёсць у каго павучыцца і на каго арыентавацца. У меня в трудовой книжке всего 2 записи. Служба в советской армии и работа в Брестской таможне.
42 гады Георгій Козлоў прысвяціў працу ў брэскай мытні і нават сёння ветэран службы як быццам не развітваўся са знаёмым калектывам. З вышыні вопыту ён даў наказ маладым супрацоўнікам. З прафесійным святам супрацоўнікаў брэскай мытні павіншаваў старшыня гарвыканкама Александр Рыгачук, а таксама ўручыў заслужаныя ўзнагароды за поспехі ў працы. Очень высокая награда, но я такой нет. Спасибо большое. Служу в Республике Беларусь. Брэская мытня сёння налічвае больш за 1000 высокакваліфікаваных супрацоўнікаў, якія цвёрда стаяць на варце эканамічных інтарэсаў дзяржавы. Вынікі працы адпавядаюць высокаму званню. Специфическая ситуация, связанная с пандемией, она в принципе сегодня повлияла лишь на пассажиропоток и грузопоток. Но в целом могу сказать, что вот по результатам работы к празднику мы подошли с хорошими результатами, потому что по результатам работы Брестской таможни более 400 миллионов рублей поступило в бюджет Республики Беларусь, а это на 8,8% больше, чем за аналогичный период прошлого года. Это говорит о том, что бизнес сегодня очень активен, и мы предпринимаем все шаги, чтобы оказывать им содействие в их работе. Тэхнічнае абсталяванне ў пунктах мытнага кантролю ўдасканальваецца з кожным годам і сёння дасягнула высокага ўзроўню. Але без спецыяліста, які валодае ведамі ў сваёй вобласці і маральнымі якасцямі, поспех не быў бы магчымы. Софія Бережная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Будучыня ў руках маладых прафесіяналаў. З 1 па 15 верасня эканамісты, інжынеры, педагогі, урачы і іншыя маладыя спецыялісты прыступілі да работы на сваіх першых працоўных месцах. Як прайшла адаптацыя учарашніх студэнтаў у новым статусе, у сюжэце Юліі Селёк. Да яго ідуць на заняткі не таму, што трэба, а таму, што цікава. Выпускнік і магістрант БРДУ імя Пушкіна Александр Кондратюк перыяд адаптацыі ў калектыве першай гімназіі ўжо прайшоў. Апошнія гады паспяхова сумяшчаў вучобу і працу ў гэтай установе адукацыі. Сёння выкладчык фізікі ўмее майстэрскі развіць цікаўнасць да прадмету і правесці унікальныя звесткі, якія не знойдзеш у падручніках. Так как я молодой специалист, мне было, во-первых, выплачено единовременное пособие, когда я пришел сюда вот в начале этого года работать. Кроме того, ежемесячная надбавка к зарплате тоже имеется. Дети относятся с большим уважением к преподавателям, неважно, какого он возраста, молодой или более опытный. Вот. Но я все же считаю, что да, они, особенно старшеклассники, видят во мне более близкого к себе человека, который, как говорится, с ними на одной волне. У гімназіі упэўненыя настаўнік на сваім месцы. Сёння маладыя кадры, якія прыходзяць ва установу адукацыі, прыносяць энтузіазм і крэатыў. Как правило, хорошо подготовленные ребята, выпускники нашего Брестского университета. Их отличают хороший уровень предметных знаний, их отличает творческий подход. Это ребята, которые способны к саморазвитию. Сёлета педагагічны кадровый склад Брестской области пополнили больше за 600 молодых специалистов. Теперь задача замацаваць их на первых працоўных местах. Сегодня реализуется комплекс мер, направленных на то, чтобы выпускник вуза, придя на первое место работы, имел заинтересованность остаться впоследствии. К ним относятся как материальные, так и другие возможности. Среди материальных я бы, наверное, назвал следующее. Это надбавка молодому специалисту, которая с момента заключения контракта в первые же месяцы года работы устанавливается не менее 20%. Второе, это, конечно же, средство, которое молодой специалист может использовать при найме и под найме жилья. Годными молодыми специалистами укомплектована и сфера аховы здароўя. Урач трэцяй паліклінікі Ольга Майданская ажыццявіла даўнюю мару, стала хірургам. За вышэйшай адукацыяй адправілася ў Гомельскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт. І сёння яе прызначэнне дапамагаць людям. Каждый человек он особенный, каждому человеку особенный подход. Как он обращается, как он ведет себя. Ты уже смотришь на человека, ты понимаешь его психотип, уже стараешься отвечать на его вопросы. Коллектив помогает, если что-то не знаешь, всегда ты понимаешь, что можешь обратиться к любому доктору, к любым смежным специалистам, не только хирургического профиля, они тебе никогда не откажут. Медицина – галоўная сфера ў яе жыцці з дзяцінства. Уся сям'я Кацярыны Грывіцкай – медыкі. І дзяўчына прадоўжыла дынастыю і скончыла Віцебскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт. За размеркаваннем, кажа, пашанцавала, трапіла ў родны горад. Эту специальность я выбрала, потому что она достаточно широкая. Это будет хороший опыт для меня в будущем, даже если я решу получить более узкую специальность. От участкового врача, обычного терапевта отличается тем, что немножко более широк
широкое направление, немного хирургической патологии мы охватываем, лор-патологии, то есть как бы пациентов с какими-то простыми вот этими заболеваниями, врачей этих специальностей мы можем принимать и лечить. Приходят молодые люди действительно с желанием. Когда начинаешь с ними соприкасаться в работе, видно, что хочется, что глаза горят, что действительно они шли как-то по призванию. Наставничество, конечно, оно есть, существует. У нас даже есть совет наставников. И за каждым молодым специалистом при поступлении в течение 3 месяцев с ним, скажем, тесно работает закрепленный наставник. У гэтым годзе ў арганізацыі аховы здароўя Брэсцкай вобласці на першае працоўнае месцы прайшло каля 800 маладых спецыялістаў, з якіх 300 ўрачоў і 500 сярэдняга медыцынскага персаналу. У многіх установах аховы здароўя вырашылася пытанне дэфіцыту кадраў. Наибольшее количество, 60 человек, распределено Брестская центральная поликлиника, соответственно, не распределяются по организациям, Барановичская центральная поликлиника, Пинская центральная поликлиника. Если анализировать распределение молодых специалистов, врачей по центральным районным больницам, то наибольшее количество врачей, больше 20, это было распределено Ивацевичи, Пружаны, Береза. Замацуюцца маладыя кадры ці не на сваіх першых працоўных месцах, пакажа час. Зараз ім трэба даказаць узровень прафесійнага майстэрства. Юлія Селюк, Тыгран Акапян, телерадыёкампанія «Брэст». На гэтым тыдні Брэст упершыню наведаў патрыяршы экзарх усея Беларусі мітрапаліт мінскі і заслаўскі Веніамін. 18 верасня, у дзень памяці пра падобнапакутніка Афанасія, ігумена Брэсцкага, новы кіраўнік Беларускай праваслаўнай царквы адслужыў боскую літургію ў Мушынскім манастыры, пасля якой адбылося гашэнне паштовага блока з маркай выдатнай асобы Беларусі Афанасій Брэсцкі. Тэрыторыя свята-афанасіўскага мушынскага манастыра была поўная вернікамі, якія спявалі малітву ў славу прападобнамучаніка Афанасія, аднаго з самых шанаваных брэсцкіх святых. У гэтым годзе памятны дзень адзначаны і першым візітам новага кіраўніка Беларускай праваслаўнай царквы, патрыяршага экзарха ўсей Беларусі мітрапаліта Мінскага і заслаўскага Веніаміна. Праздники, они всегда дают воодушевление, собирается много людей, и люди едиными устами прославляют Бога, возносят свою молитву о самом важном, сокровенном, что сейчас волнует. Поэтому не быть в это время здесь – это большое упущение. А помолиться – это, конечно, большая духовная поддержка, возможность прочувствовать настроение людей, разделить с ними радость, а где-то и скорбь. Подзялілі агульную радасць з усімі вернікамі і прадстаўнікі адміністрацыі горада. От имени городской власти, председателя городского исполнительного комитета Александра Степановича Аргачука приветствуем вас с первым официальным визитом в город Брест и уверяю, что всегда будем рады вас видеть и открыто обсуждению вопросов веры в нашей древней земле. Дакладная дата нараджэння Афанасія Брэсцкага невядомая, але слава аб ім засталася на стагоддзі. Лейтматывам яго жыцця стала барацьба з уні ў абарону праваслаўнай веры. Трагічны лёс, адлюстраванне эпохі малітоўніка, у якой яму было наканавана жыць. Святой преподобный мученик Афанасий, он преодолел все эти скорби и искушения. И когда настало время ему принять смерть, он принял ее мужественно. По сути дела, вся предыдущая жизнь, преодоление вот этих трудностей, исполнение святого послушания Матери Церкви, проявление своей любви к ближним своим, к своему Отечеству, все это помогло ему шаг за шагом укрепиться. Сёння святы угоднік – сімвал чысціні праваслаўнай веры, стойкасці і трываласці духу. Хрысціяне адзначаюць, ігумен дапамагай і благаслаўляй іх на добрыя справы. Преподобный мученик Афанасий – это наш небесный друг и близкий друг, потому что он наш земляк. И как владыка сказал сегодня Вениамин в своей проповеди, что мы должны быть достойными наследниками его учения, его крепкой веры. Большое событие, если честно. С каждым годом все большее осознание идет святости и крепости, и помощи Афанасия игумена Брэсцкого. Каждый год ходим на этот праздник, и все, и с удовольствием. Ну что, это ж наш покровитель, Брэсцкий наш, как же ему не молиться, как же тут не быть, это тут одно удушевление. Ходишь и рад, и прямо душа радуется.
Па-сапраўднаму гістарычным момантам стала ўрачыстая цырымонія спецыяльнага гашэння арыгінальнага пачтовага блока Афанасій Брэскі на канверце «Першы дзень». У аснове маркі партрэт святога, падрыхтаваны ў супрацоўніцтве з Нацыянальнай бібліятэкай Беларусі Брэсцкай епархіяй. Юлія Сілк, Сергей Мацвічук, тэлерадыёкампанія «Брэст». Першы выхад у эфір 17 гадоў таму на хвалі 104,8. На гэтым тыдні дзень нараджэння адзначылі нашы калегі, самая буйная радыёстанцыя нашага рэгіёна – Радыё Брэст. Открываем это утро. Бекки Хилл и Сигала на Радио Брест. И знаете, если вам каких-то поводов для радости, возможно, в это утро и не хватает, мы именно по этой причине мы придумали наш сайт radiobrestfm.by. Заставацца побач з цікавай і актуальнай інфармацыяй, разнажанравай музыкай заўсёды. З года ў год кручыць на прыступку вышэй. Штодзень на Радыё Брэст шэраг забаўляльных праграм. Таксама навіны. 15 выпускаў па буднях і 10 у выхадныя. Наш новы сезон, ён заключаецца ў тым, што крыху змяніліся вядучыя, хто дзе працуе. Зараз гэта, допустим, Яўген Філіновіч з раніцы з 7 до 11 гадзін, Вольга Мярэчка ў дзень з 12 до 15 і ўвечары Андрэй Краеўскі з 16 до 19 гадзін. Таксама мы рыхтуем падарункі, таксама мы рыхтуем нечаканыя новыя праграмы. Цікавая праграма будзе ў нас у суботу і ў нядзелю, калі Тацяна Холадова будзе працаваць на эфіры, наш праграмны дырэктар. І з'явілася новая рубрика па сучаснай музыцы, гэта рубрика «Фрэш». Радыё Брэст ведаюць не толькі на тэрыторыі Брэсцкай вобласці. Ёсць перадатчыкі і ў Гродзенскай. Ловяць хвалю 104,8 нават у прыгранічных раёнах Польшы і Украіны. Таксама можна слухаць яго ў інтэрнэце амаль з любой кропкі свету. Аднак, вядома, галоўны наш слухач, ён знаходзіцца тут, на Брэшчыне. І менавіта для яго мы працуем. Для яго мы спадзяемся, што мы для яго карысныя, мы спадарожнікі. Мы даносім цікавую, пазітыўную інфармацыю, добрую, актуальную музыку. Каманда Радыё Брэст абяцае кожны тыдзень нешта новае, што будзе прыемна здзіўляць слухачоў. Што ж, і такімі падзеямі адзначыліся апошнія 7 дзён у жыцці рэгіёна. Прыемнага працягу вечара. Глядзіце нас роўна праз тыдзень. Да сустрэчы на чацвёрць.